Усіх вітаю, шаноўнае гаспадарства. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша. І сёння я вырашыла паразмаўляць пра гарадскія легенды і гарадскі фальклор. І мне падалося, што будзе, прынамсі, даволі каламбурна паразмаўляць пра легенды з легенды. І я запрасіла спадара Яўгена Аснарэўскага, якога ніхто ніколі не бачыў, і я яго таксама не бачу, але вельмі прыемна, што я яго прынамсі чую. Добры дзень, спадар Яўген. Вітаю, спадарыня Дар'я, вітаю нашых слухачоў. Я мяркую, добры такі шлях, каб даведацца, хто такі Аснарэўскі, гэта пагугліць і пачытаць маю старонку ў Вікіпедыі, каб выясніць, што я шмат усяго насамрэч. Пісьменнік, гісторык, музыка, мастак, дызайнер і палімат. Гэта такі універсальны творца, універсальны геній, напрыклад, як Леанарда да Вінчы. Яшчэ вельмі сціплы чалавек, як мы зразумелі. А насамрэч прыемна паразмаўляць з краязнаўцам пра гарадскія легенды, таму што звычайна краязнаўцы распавядаюць такіх легенд даволі шмат. І ў мяне, калі шчыра, ёсць сумневы, ці ўсе яны сапраўдныя легенды, ці гэта проста такія містыфікацыі. А вас жа таксама называлі містыфікацыі, праўда? Так, Марыка Мартысевіч, беларуская паэтка, мяне так назвала. Дзякуй Марыцы за гэта. Карацей кажучы, што ёсць сапраўдныя легенды, якія неяк ходзяць па горадзе, што ёсць проста выдумкі тых самых краязнаўцаў, гэта заўсёды пытанне складанае. Але я, як заўсёды, хацела пачаць крышку з тэрміналагічнага пытання, што мы называем гарадскімі легендамі. Спадар Яўген, што вы разумееце пад гарадскімі легендамі? Нейкія гісторыі, якія ходзяць ад чалавека к чалавеку і ўключаны ў гарадскі кантэкст, менавіта таму гарадскія легенды. А як вы думаеце, адкуль яны бяруцца і чаму яны пачынаюць хадзіць? Гэта таму, што хтосьці адзін іх калісьці выдумаў, ці таму, што нейкія іншыя прычыны? Мяркую, заўсёды, ці амаль заўсёды на пачатку гэтай легенды стаіць нейкі асобны чалавек, як вось, напрыклад, асабіста я запускаю такія гістарычныя мемы, можа не зусім легенды, але сутнасна блізкая такая штука. Вось, напрыклад, што ў фарным касцёле в Гародні адзін з найбольш высокіх барочных алтароў Еўропы. Это такая даволі вядомая штука, і калі пагугліць гэтую фразу, можна убачыць, што шмат дзе выкарыстоўваецца. Бок яна ўжо разышлася так шырока дастаткова. Але яна папросту нарадзілася ў маёй галаве, потым я ее верыфікаваў і прадставіў вось так. Нейкая адна асоба запусціла такі гістарычны мем, і прыкладна такая ж сітуацыя, мяркую, і з гістарычнымі легендамі. А насамрэч, вось вяртаючыся да гэтага барочнага алтара, ёсць нейкая статыстыка, каб хтосьці мераў тыя барочныя алтары, праводзіў статыстыку, і так у Гродні сапраўды адзін з самых высокіх? Канешне, ёсць, напрыклад, там дадзеныя канкрэтна па гэтым алтары, але заўсёды ўсё трэба правяраць. Прынамсі, я так раблю. Тут я правяраў, гэтыя дадзеныя былі да мяне, 21 метр вышыня. Потым я паглядзеў публікацыі наконт самых высокіх алтароў Еўропы. Вядома, не ўсіх. Таму менавіта там сказана, што адзін з самых высокіх, бо гэта такое дастаткова шырокае поле атрымліваецца, не самы высокі, бо у Еўропе тысячы ці сколькі там дзесяткі тысяч алтароў, і вельмі сумнеўна, што хтосьці прям прааналізаваў усе гэтыя алтары. То бок атрымліваецца, што гэтая легенда ці мем ці што заўгодна ўсё ж такі з'явілася на нейкай гістарычнай падставе. Але ж бываюць гарадскія легенды, якія ўзнікаюць проста на пустым месцы. Я магу прыгадаць гісторыю з майго роднага гораду. У маім родным мястэчку была такая закінутая прачачная старая. Значыць, з забітымі вокнамі, ўсё як трэба. І у нас у дзяцінстве ў двары хадзіла легенда пра тое, што там кагосьці забілі. Пра тое, што там кагосьці забілі на другім паверсе, і там доўгі час ляжаў труп, і штосьці вось такое калямістычнае каля гэтай прачачнай вырабляецца, там нейкія прывіды ходзяць. Потым, канешне, высветлілася, што нікога там не забівалі. Як высветлілася? Проста мы запыталі ў бацькоў, а што там было ў гэтым дзіўным будынку, значыць, з закалочанымі вокнамі, і бацькі проста адказалі, да прачачная была, а там забівалі кагосьці. Ніколі там нікога не забівалі. Адкуль гэта ўзялася? Быццам бы проста з фантазіі дзяцей, якім было прышпільна містыфікаваць усё, што знаходзіцца вакол іх. Скажыце, калі ласка, ці можаце вы прыгадаць якія-небудзь такія гродзенскія легенды, якія відавочна нарадзіліся вось проста з пустога месца, проста таму, што,
фантазія багатая ў народа. Ну, можа, прывіт у тэатры лялек, тэатры Тысенгаўза, які насамрэч ніякога не Тысенгаўза, а Станіслава Панятоўскага, пляменніка караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Ён пабудаваў гэты тэатр. Ну, так, я мяркую, неяк лагічна, што не прывіда там не было, і гэта такая фантазія менавіта часцяком журналістаў, ці якія робяць нейкі такі там матэрыял па тэме. Ну, ці, можа, нейкіх людзей, там, актораў, якія там працуюць, штосьці такое. Ну, вось мне такое прыгадалася. Дарэчы, чаму тэатр называецца тэатрам Тызенгаўза, калі ён насамрэч тэатр Панятоўскага? Ну, такая памылка гісторыкаў, гістарычны міф, якіх насамрэч у гістарычнай навукі вельмі шмат. Напрыклад, што Новаградак быў сталіцай Велікакняства Літоўскага і гэтак далей. І гэта ўсё можна, нават трэба выкрываць, і асабіста я гэтым і займаюся, таму мяне шмат якія гісторыкі не любяць, бо я іх карэктна крытыкую і паказваю на памылкі. Ну вось давайце гэтым і зоймемся наконт таго ж тэатру Тызенгаўза. Можаце зараз прыгадаць гісторыю, адкуль гэты, зноў жа, мем гістарычны пайшоў, што гэта менавіта тэатр Тызенгаўза? Ну, была, відавочна, нейкая публікацыя, так, навукоўца. Складана казаць, якая менавіта ў якім году. Відавочна, што нейкая павінна была быць публікацыя, і гэта папросту казалася лагічным, бо Тызенгаўза насамрэч быў тэатр, і даследнік, які запусціў гэты міф, ён не ведаў, што менавіта будынак тэатра быў пабудаваны трохі пасля Тызенгаўза, бо Тызенгаўз уже быў у апале, уже быў адсунуты ад сваіх пасадаў, і менавіта пляменнік караля пабудаваў гэты будынак. То бок, у прынцыпе, калі не ведаць гэтае, ведаеце, як у ланцужку звіно, якое пасярэдзіне пра тое, што там пляменнік караля і тэатр, то ў прынцыпе ўсё лагічна складаецца, кшталту Тызенгаўза быў тэатр, і вось мы ўжо ў Гродні бачым нейкі тэатр, відавочна, гэта тэатр Тызенгаўза. Так, менавіта так і ёсць, я мяркую. А што з Наваградкам, дарэчы? Вось, мне падаецца, зараз мы збярэм пэўную колькасць каментароў пад нашым падкастам, чаму ён не быў сталіцай ВКЛ. Наваградак папросту нейкія дакладныя звесткі гістарычных летапісаў не ўказваюць тое, што ён быў сталіцай, і больш за тое гэта выглядае пры Міндоўгу менавіта. Больш за тое гэта выглядае, ну, вельмі малаверагодна, што там літоўскія кунігасы, якіх завуць чамусьці угняздзіліся ў гэтым Наваградку, потым аддалі яго назад валынцам. Справа ў тым, што ёсць легендарныя звесткі, тым, што да пытання легендаў ёсць легендарныя звесткі, што Наваградак быў сталіцай, але у гістарычнай навуцы ёсць такі падыход, што вы павінны абапірацца, калі вы займаецеся менавіта навукай, абапірацца менавіта на дакладныя крыніцы, якія лічацца дакладнымі, ну ці па-руску кажучы, даставерныя. Ну, найперш сучасныя падзеям. Такія крыніцы там, можа, 16 стагоддзя, дзе там расказваецца пра тое, што літоўскія князі паходзяць там ад нейкіх перабежчыкаў з Рыма і іншыя такія легенды, і вось там таксама могуць быць нейкія згадкі пра Наваградак, як пра сталіцу. Ну і, канешне, гэта несур'ёзна, скажам. Я ўвогуле чула такую гіпотэзу, скажем так, ад літоўскіх даследчыкаў, што гэта блытаніна паходзіць ад таго, што там па-літоўску Наўгардук новы горад, і як бы і вось Наваградак, а меўся на ўвазе не наш Наваградак, а ў прынцыпе нейкі новы горад, і нешта праз такую блытаніну і атрымліваюць усе гэтыя непаразуменні. Ну, але не. Менавіта легенда пра Наваградак як пра сталіцу ідзе ад, можна нават лічыць ёй гістарычнай, бо яна зафіксавана ў гістарычных летапісах, але, ну, пазнейшых, то бок яны недаставерныя. Ну, але тут справа не ў тым, што там нейкая не такая назва ці штосьці такое. Гэта папросту гісторыкі яшчэ 16-17 стагоддзя, яны пісалі вось гэтыя матэрыялы, пісалі свае нейкія летапісы, сабіралі больш раннія звесткі, але сабіралі яны іх так, што дадавалі ўласную нейкую фантазію, ну і вось у них такое атрымлівалася як бы збор дадзеных з дакладных летапісаў, якія нам зараз вядомыя. Частка, а частка не, бо яны маглі карыстацца нейкімі крыніцамі, якія не дайшлі да нашага часу. І таксама яны туды упляталі нейкія такія легенды, паданні, то бок гэта была такая трохі мастацкая творчасць. І таму у іх і атрымліваўся такі прадукт, што вось у нейкім летапісе там 16 стагоддзя фіксуецца Наваградак сталіца, і князі паходзяць ад, хіба што не ад Зеўса, такія ўсякія
рэчы. Ну але нейкія сучасныя там трактаванні, што назва ці што, не ў гэтым дакладна справа. Але ж глядзіце, гэта таксама свайго кшталту легенда, толькі ўжо ад літоўскага боку, скажам так. Насамрэч, літоўская гістарыяграфія, я да гэтага пытання таксама дакранаюся ў сваёй кнізе «Вялікае княства літоўскае і беларускі нацыянальны міф», рэкламаваў. І ў гэтай кнізе я шмат займаюся менавіта таксама дэканструююць, як сказаць, міфы літоўскіх даследнікаў. Напрыклад, што ў іх першай сталіцай лічыцца Кернаў, такі горад на тэрыторыі Літвы, і там нават ёсць такі пагорачак, які завецца тронам Міндоўга. І гэта пры тым, што ніякія крыніцы ўвогуле не паказваюць, што той Міндоўг там быў у тым Кернаве. Дакладныя крыніцы, прынамсі, паказваюць, што Міндоўг валодаў Наваград. Вось у выпадку Кернава нават нельга казаць, што он там увогуле калісьці і быў. Верагодна, што быў, бо гэта такое было крупнае паселішча вялікае, но але няма такіх неабвержных доказаў. Ну і тым не менш, легенда менавіта літоўскай гістарыяграфіі кажа, што там нейкі трон Міндоўга, пагорак і ўсё такое іншае. Это таксама такая міфалагізаваная такая штука, вось вся гэтая літоўская гістарыяграфія, там таксама міфатворцаў хапае. Просто калі немагчыма дакладна вызначыць, якая сталіца, то можна легенд напрыдумляць колькі заўгодна. І гіпотэзы выштурхоўваць якія заўгодна. Так менавіта шмат якія даследнікі робяць, і беларускія, і літоўскія, і нейкія іншыя нават. Окей, давайце ад легенд пра першую сталіцу Вялікага княства літоўскага перайдзем да улюбёнага нашага горада Гродна. Дарэчы, вам як больш падабаецца? Гродна, горад ці гародні? Бо я асабіста лічу, што гэта чыста пытанне густу, а ніяк не таксама гістарычнай дакладнасці. Хаця філолагі са мной паспрачаюцца. Тут трымаюся прыкладна такога ж меркавання, як і вы, Даша, і мяркую, што як сябе хочаце, так і завіце, бо для многіх назваў Гродна ёсць нейкія такія гістарычныя абаснаванні. Да і нават калі назва Гародня, напрыклад, якую я асабіста люблю, яна можа там не вельмі абгрунтавана гістарычна, ну але чаму не? Яна такая больш можа рамантычная, можа яна з'явілася менавіта як пішуць у творах пісьменнікаў, ну але таксама гэта назва, калі ласка, выкарыстоўваеце. Таму я вось так на гэта гляджу, што добра, калі назваў шмат і больш назваў добрых і розных. То бок атрымліваецца, што нават адзін з варыянтаў назвы горада гэта таксама ў пэўнай ступені нейкая легендарная гісторыя. З гэтымі назвамі звязаны нейкія такія сітуацыі, ці як іх назваць, калі менавіта падыход творцаў прыкладна такі ж, як у творцаў розных такіх легендаў. Власна кажучы, Гродна, Горадня і Гародня ўсё пералічыла, ці яшчэ нейкія ёсць? Гарта, Гродня ёсць такая форма, ну вось, напрыклад, мой рок-альбом, адзін з моих рок-альбомаў якраз завецца песні з Гродні. Ось, і это таксама дакладная, зафіксаваная ў гістарычных дакументах назва. Гарадзен, такая старажытна-руская назва. А можа быць, вы можаце пра паходжанне хаця б некаторых з іх штосьці распавесці? Там ж таксама, напэўна, ёсць нешта легендарна-міфалагічнае. Сама назва старажытна-руская, гарадзень, ну ці ў нейкай такой горадзень, у нейкай такой форме паходзіць ад слова горад, гарадзіць, неяк так. Астатнія назвы ўжо з'яўляюцца нейкімі такімі варыяцыямі, лацінскі варыянт такой Гродна, там, ці польскі Гродно. Філолагі кажуць, што горадня – гэта такі больш беларускі варыянт. Ну, менавіта яны ўсе ўсходзяць к старажытна-рускай назве, так ці інакш. Мне яшчэ падаецца, што гісторыя з нашым, боже мой, брэндам горада даволі можа быць міфалагізаваная з тым аленем святого Гумберта. І тут я задумалася, ці сапраўды ён увогуле алень. Што вы пра яго можаце сказаць, пра гэту? Ну, алень – гэта алень, так. Што можна сказаць, што, магчыма, не Губерта. Ёсць такія нашы даследнікі, таксама з якімі Азнарэўскі кантактаваў. Александр Горны, гарадзенскі гісторык, ён так убіраў, што, можа, гэта хутчэй не Гумберта, іншы такі паляўнічы святой Еўстафій. Неяк так верыфікаваць, неяк так адрозніць, ну, можа быць складана, бо гэтыя святыя, яны ў сваіх гісторыях маюць вельмі такое вялікае падабенства. Гэта такія святыя, якія дапамагаюць паляўнічым. Кожнага з іх ёсць такі алень з крыжом.
верагодна гэтыя гісторыі ўплывалі адна на адну. Таму вось зараз неяк адрозніць, хто ж гэта ў нас все ж такі Губерт ці Еўстафій, гэта праблематычна. Ну, але гэта нейкі алень святога, які насамрэч з'яўляецца памагатым паляўнічых, патронам. Так што вось гэта даклад. Чаму ён з'явіўся на гербе горада Гродна? Стандартны адказ на гэта пытанне такі, што Гродна горад паляўнічых, тут былі вялікія пушчы, была вельмі добрая ахота, Стэфан Баторый не дасць схлусіць, бо ён тут паляваць вельмі любіў. Можна яшчэ такі менш папулярны варыянт тут згадаць, што ёсць нейкі такі уплыў Любліна, бо ў Любліна на пячатцы таксама алень і на гербе там люблінскага ваяводства. Можа, нейкі такі ланцужок. Дзе Люблін і дзе Гродна, што называецца? Давайте паглядзім на мапу, даволі далекавата. Тут можа быць такая сувязь, што насамрэч, напрыклад, было ўзаемадзеянне радзенскіх дойлідаў і люблінскіх, і нейкія такія стылевыя элементы люблінскай архітэктуры, напрыклад, прасочваюцца ў нашым бернардынскім касцёле. Ну і вось гэтыя розныя такія гарады Рэчы Паспалітай, яны насамрэч былі знітаваны рознымі такімі сваімі ланцужкамі нейкіх такіх кантактаў, калі, напрыклад, нейкія майстры прыязджалі з таго ж Любліна ў Гародню. Таму можна тут прасачыць такія пэўныя звязкі. Мне зараз прыйшла думка ў галаву, што ўвогуле легенды нараджаюцца ў тым месцы, дзе бракуе інфармацыі, у тым сэнсе, што зноў жа мы не можам дакладна вызначыць паходжанне гродзенскага герба, то бок нідзе ў летапісу не зафіксавана кшталту мы, такія-то людзі, прозвішча, імёны, абралі гербам такі-то сімвал на такіх-то падставах. І ў нас пачынаюцца нашы гіпотэзы, нашыя трактоўкі, штосьці больш верагоднае, штосьці менш верагоднае. І мне падаецца, што, можа быць, гэтыя менш верагодныя варыянты, яны ў нейкі момант проста сыходзяць вось так у разрад легенд і штосьці такое, што, зноў жа, экскурсаводы, экскурсаводкі могуць распавесці весела падчас экскурсіі турыстам. Ну, калі казаць вось у гэтым выпадку канкрэтным з гарадзенскім гербам, то вядома, што яго пажалавала каралева Бона, так лічыцца. То бок ёсць нейкі адпраўны пункт, ёсць нейкі манарх, нейкі чалавек, прынамсі ёсць вядомы чалавек, які неяк так прычыніўся да таго, што вось у горада такі герб, як он там уже яго выбіраў, менавіта гэты герб, як гэта рабілася так. Тут насамрэч ёсць пытанні, ну але прынамсі вось вядома, хто гэты герб надаў. Глядзіце, калі мы паглядзім на сапраўдныя гродзенскія легенды, якія жывуць дагэтуля, не якія я тут пыталася павыдумляць з гэтым гербам, ці легенда гэта ці не. Я вам магу распавесці адну гісторыю, якая, ну я нават не ведаю, ці лічыцца яна легендай, вось вы мне з гэтым дапаможаце. Калі я прыехала вучыцца ў Гродна на першы курс, мне адразу расказалі гісторыю пра нейкую жанчыну сталога ўзроста, якая ездзіць па маршруце Вішнявец-цэнтр, недзе так, там першы аўтобус, 8-й аўтобус, вось недзе там яна катаецца, і ў яе відавочна нейкае псіхічнае захворванне, і перыядычна яна пачынае там выкрыкваць нейкія непрыстойныя рэчы на ўвесь аўтобус. І гэта можа зацягнуцца на ўвесь маршрут, калі ніхто яе не супакоіць раптам. Вось такую легенду мне расказалі. І справа ў том, што я ад часу да часу таксама ездзіла на гэтых маршрутах, і ні разу мяне лёс не звёў з гэтай жанчыны, хаця мне распавядалі, што проста вось рэгулярна мы яе бачым кожны дзень. Потым мне пачалі распавядаць, што гісторыя пра такую жанчыну не адзіная, ёсць яшчэ такі мужчына таксама далёка пенсійнага ўзроста, які катаецца на нейкім тралейбусе, і таксама ён можа пачаць выкрыкваць штосьці там, нейкія мацерныя частушкі спяваць. І я прызадумалася ўвогуле, наколькі гэта рэальныя людзі, ці вось гэтая гісторыя пра нейкага вясёлага сталога чалавека з яўнымі псіхічнымі захворваннямі, які спявае мацерныя песні, катаючыся па пэўных маршрутах, можа гэта таксама можна аднесці да разраду легенд, калі мы не знаходзім ім пацверджання. Я, мабыць, тут звярнуся да сваёй другой асноўнай спецыяльнасці, а менавіта псіхалогіі. Гэта даволі такое стандартныя такі даволі паводзіны для людзей, напрыклад, з шызоіднымі захворваннямі, калі ўжо такі дастаткова моцны дэфект псіхікі ў іх.
моцна хворыя псіхічна людзі, яны крычаць у транспарце. І у мяне вось такая соседка, напрыклад, ёсць, Галюня. Цалкам згодна, што гэта можа быць, і пра ўсякіх там сіндромах гэта здараецца, але вось гэта менавіта, што зваць іх баба Галя ці баба Клава, ці ездзяць яны вось менавіта па такіх маршрутах, а спяваюць яны менавіта такія песні. Мне падаецца, вось гэта той самы момант, калі сапраўдная гісторыя чалавека проста з псіхічным захворваннем ператвараецца вось у такую гарадскую легенду. Я бы тут прыгадаў выпадку Гародні, мабыць, такога таксама не вельмі здаровага чалавека, якога звалі Люцік ці Лютек. Это быў такі, дастаткова папулярны персанаж у гарадзенскім легендарыуме, ці як. Да гэтага часу яго яшчэ ўспамінаюць і насамрэч памятаюць. Я нават прыпамінаю, што бачыў яго пару разоў. Нават яго звалі Коля Оля, кажись, неяк так. Але я яшчэ быў зусім малы. Тым не менш памятаю вось гэты вобраз, і таму такі вобраз гарадскога вар'ята, ён можа неяк укараняцца ў гарадскім фальклоры, і гэта такі адзін, можа нават з папулярных шляхоў для легендатворцаў, які легендарызуюць тыя персанажы гарадскіх такіх нетыповых людзей. А скажыце, калі ласка, вось пра гэтага гаспадара Люціка, ён чым быў выбітны, пра яго што распавядалі? Калі прыпомніць, напрыклад, што яго было вельмі шмат грошай, гэта такі дастаткова стандартны патэрн, калі гаворка пра жабракоў. Людзям заўсёды неяк так хочацца ім прыпісаць, што вось яны там жабруюць і нажабравалі сябе на залаты замак. Я памятаю, у нас таксама былі суседзі, якія, ведаеце, гэты архетып вельмі пажылога ўжо чалавека, які заўсёды ходзіць у адным і тым жа нейкім ватніку і штанах і ўзімку і ўлетку, і вось ён заўсёды ў адной і той жа апрануты там апошнія 20 год. Пра яго таксама у нас хадзілі легенды пра тое, што там, напэўна, яшчэ пад полам царскія чырвонцы ці штосьці такое у нясметнай колькасці, таму што ёсць такое адчуванне, што калі чалавек выглядае вось вельмі сціпла, то быццам бы ў яго мусіць быць сапраўды пад полам нейкія залатыя запасы. Дарэчы, пасля смерці гэтага няшчаснага суседа ніякіх залатых запасаў у яго чамусьці не знайшлі. Можа быць, проста занадта добра схаваў. Гэта вось пэўныя такія шляхі чалавечай фантазіі, калі прыпісваецца такое штосьці пад пэўныя патэрны падганяецца, і, канешне, можа стварэнне такіх легендаў больш кажа не пра сам персанаж, як гэта не дзіўна, а пра тых людзей, якія ствараюць гэтыя легенды. Я да чаго вяду, усё ж такі у нашым гарадскім фальклоры падавалася б. Гарады ўсе розныя. Усе персанажы ў гэтых гарадах таксама розныя. Але вось гэтыя архетыпы нейкага жабрака, у якога насамрэч пад полам залатыя чырвонцы, ці нейкага вар'ята, які, спявае песні, і вы можаце яго сустрэць вось па пэўных маршрутах, гэта як быццам бы такія штампы, якія можна знайсці шмат у якіх гарадах. Можа быць, вы можаце прыгадаць тады якія-небудзь больш старыя гродзенскія легенды, якія таксама падпадаюць пад нейкія вось штампы, што было ў нас, ці ёсць у нас, і было ў іншых гарадах і ў іншых эпохах. Падземныя хады, дзе схаваныя скарбы. Вось мне падаецца, гэта настолькі распаўсюджаная гісторыя. У кожным горадзе ёсць гісторыя пра тое, як ад касцёла вядзе нейкі падземны ход кудысьці, і там скарб. Я таксама сказаў, што вось гэтыя падземныя хады, гэтыя всякія такія лёхі гарадзенскія, адна з найбольш папулярных гарадскіх легендаў, хаця, канешне, нейкіх такіх даследаванняў, якія пацвердзяць гэтыя такія дапушчэнні, няма, але тым не менш. Падзямеллі у Гародні ў пэўным сэнсе насамрэч ёсць. Гэта лёхі пабудоў, якія былі пабудаваныя калісьці, напрыклад, у той прасторы, якая зараз савецкая плошча, бо там былі насамрэч велізарныя всякія такія будынкі, напрыклад, палац Радзівілаў, фасад якога галоўны цягнуўся у даўжыню больш, чым на 80 метраў, і гэта быў адзін з такіх самых вялікіх палацаў Радзівіла ўвогуле у ВКЛ. Адпаведна, там былі вельмі вялікія падзямеллі. Яны, можа, не зусім цалкам, але ў значнай ступені захаваліся пад гэтай плітачкай тратуарнай. Калі мы кажам пра такія нейкія яркія легенды, што можа там нейкі падземны ход вялікі, там шматкіламетровы, то, канешне, для такога, можа, пад Неманам ідзе, вось такое можна пачуць. Для такога, канешне, нейкіх такіх абгрунтаванняў гістарычных няма, но
хто ведае, можа калісьці штосьці такое і адшукаюць. Дарэчы, вось гэтая гісторыя пра тое, што пад рэчкай ідзе нейкі падземны ход, вось заўсёды яно чамусьці пад рэчкай, і часта гэты падземны ход быццам бы звязвае які-небудзь касцёл і маёнтак панскі, і паміж імі ход, і яшчэ там можна знайсці нейкі скарб, і вось гэта ўсё. Ну, гэта таксама нейкі такі паттерн, які паўтараецца. Скажыце, калі ласка, ёсць у вас які-небудзь яшчэ топ-5 гродзенскіх легенд, якімі вы маглі б зараз падзяліцца і распавесці, чаму менавіта яны вам так падабаюцца? Легенда номер 1 гэта то, што снарыўскі жанчына і выкарыстоўвае нейкія там прылады, каб змяняць свой голас, нейрасетку ці штосьці. Канешне, гэта вельмі такая легенда вузкага кола людзей, прыхільнікаў Васнарэўскага, тым не менш. Ёсць і такая, чаму не. Насамрэч, мне больш за ўсё падабаецца гіпотэза пра тое, што вы Бэнксі. Ці Бэнксі гэта вы? Окей, хорошо. Легенда нумар раз. Якія яшчэ гродзенскія легенды ходзяць і якія вам падабаюцца? Давыд Гарадзінскі пахаваны ля каложы. Абсалютна недакладная, высмактаная з пальца. Калі Давыд Гарадзінскі пахаваны ў гародні, то хутчэй ён пахаваны ў руінах ніжняй царквы, так званай, на тэрыторыі старога замка, бо там быў элітны некропаль. Нема увогуле ніякіх падстаў меркаваць, што Давыд Гарадзінскі пахаваны ля каложы, но але тым не менш вы гэтую версію пачуеце ў вельмі ад многіх экскурсаводаў, яны вам такое раскажуць. Можа і пакажуць там же нейкія каменьчыкі і ўсё такое, так што не здзіўлюся. Яшчэ легенда, што існуе падземны Гродно. Падземны Гродно ў пэўным сэнсе насамрэч існуе. Гэта падзяменні вялікіх будынкаў, тыя ж сутарэнні знакамітай фары Вітаўта павінны былі захавацца ў значнай ступені. Ну, але такіх нейкіх легендаў пра, можа, нейкія кіламетровыя хады падземныя, канешне, ёсць гэтыя легенды, но яны не маюць такога нейкага абгрунтавання гістарычнага. Зразумела, а ёсць у вас гіпотэза, адкуль яны тады ўзяліся, калі няма ніякага гістарычнага абгрунтавання? Проста за кошт таго, што ёсць некая невялічкая сістэма гэтых падземных лёгаў, то адтуль гэта ўсё ідзе? Можа, гэта таксама дыктуецца чалавечай бачыць, неяк фантазіраваць на нейкія такія тэмы чагосьці містычнага, загадкавага. Вось хочацца, каб падзямеллі гэтыя былі, штосьці там пад зямлёй было. Ну, напрыклад, ці падземны горад, як вось у выпадку Прывалкі, напрыклад, недалёка ад Гродна, такі населены пункт. Прыгожая легенда, што праваліўся цэлы горад пад зямлю. Ну, ці более такі просты варыянт, гэта папросту нейкія падземныя хады. Прывалка гэта ж пункт пропуска, там крышку іншыя легенды мусяць быць пра кантрабандысцкія скарбы, напэўна, ці штосьці такое. Топ-2 у нас ёсць. Трэцяя легенда. Падземны ход паміж бернардынцамі і бернардынкамі. Это такая, можа, адгалінаванне другой легенды пра падземны Гродно, но але тут ёсць такі свой прысмачак, бо гэта ж гісторыя пра тое, як хлопчыкі цягнуцца да дзяўчынак, а дзяўчынкі да хлопчыкаў. Паміж кляштаром бернардынцаў, які захаваўся, стаіць там на горачцы насупраць драмтэатра. Вось ад яго ішоў падземны такі ход да пляцоўкі, дзе зараз драмтэатр, а раней быў кляштар бернардынак. Вельмі вялікая адлегласць, і нібыта там быў такі падземны ход, і гэтыя манашкі і манахі хадзілі па гэтаму ходу і неяк там камунікавалі, назовем гэта так. Насамрэч, мне падаецца, што калі такая невялікая адлегласць, то можна, у прынцыпе, яе пераадолець і нейкім іншым чынам, чым пад зямлёй, хаця містычнасці гэтай таемнасці сапраўды няма, і інтымнасці ў пэўным сэнсе. Да, ну і потым можа наругаць настаятель, настаятельніца. Калі-небудзь я напішу раман пра настаяцеля і настаяцельніцу, якія адно да аднаго ходзяць, і ўвогуле ніхто, акрамя іх, не ведае пра гэты падземны ход. Хорошо, вельмі сімпатычная легенда. Чацвёртая. Гэта прывід акцёра ў тэатры, які я ўжо згадаваў. Тут асабліва ўжо і няма чаго дадаць. Ну вось, мы ўжо гэта разабралі, быў такі акцёр, нібыта, у сэнсе быў, канешне, ніколі не было, но але легенда кажа, што быў акцёр, які ці то там закаханне, ці яшчэ што неяк там памёр, і, карацей, ёсць яго прывід. Такая даволі стандартная легенда, якіх поўна ў розных еўрапейскіх гарадах. Ну а пятая гэта, што Стэфана Баторыя анатаміравалі ў Баторыўцы, так званы. Але не, Баторыўка, як у наш час уже лічаць добрыя даследчыкі, яшчэ не была пабудавана. Ну, дакладней, там маглі быць нейкія пабудовы, якія потом уключылі ў гэты будынак Баторыўкі насупраць езуіцкага касцёла. Ну, але так наогул Баторыўка гэта
палац Казіміра Сапегі ў 17 стагоддзі пабудаваны і потым прыстасаваны ў 18 стагоддзі пад каралеўскі палац. Таму Баторыю, які тут жыў у 16 стагоддзі, неяк месца і не знаходзіцца. А Баторыўка гэта маецца на ўвазе тое, што зараз, скажем так, корпус аддзялення медычнага універсітэта. Я слушна разумею? Так, такі пабудова на пачатку вуліцы Карла Маркса насупраць езуіцкага касцёла, такі дамок. Это толькі трэць прыкладна ад таго аб'ёма, які Баторыўка мела, і гэта быў шыкоўны такі вялікі палац з унутраным дваром, каланадамі. А унутраны двор гэты быў не меншы, чым двор старога замка, і там была сеймавая заля адмысловая. Усё было шыкоўна, але зараз няма. Сімпатычная легенда, насамрэч, но гэта з катэгорыі, калі ў нас ёсць якая-небудзь медычная установа, то суадносна там мусілі каго-небудзь анатаміяваць, каго-небудзь аперыраваць і ўсё астатняе, таму што, як жа гэта, яна ж ёсць, значыць, там мусіць нешта такое адбывацца. Окей. Наступная легенда. У Гродні існаваў замак крыжакоў Ньюгартен ці Нойгард. І гэта чамусьці падаецца як легенда, часам яшчэ штось такое дадаецца, што гэты замак патануў ці вось з гэтай оперы. Але гэта ўвогуле не легенда, гэта абсалютна дакладныя звесткі з дакладнага летапісу, і насамрэч замак крыжакоў Нойгартен існаваў, калі Вітаўт быў і хаўруснікам крыжакоў, а ён дазволіў ім збудаваць замак, таму што ён увесь час мятаўся ад аднаго саюзніка да іншага. Потым ён прымірыўся са сваім братам Ягайлы. Адпаведна, замак крыжакоў гэты Нойгартен і яшчэ адзін каля Коўна папаліў. Можа тут толькі дыскутаваць, дзе ён знаходзіўся. Напрыклад, ёсць гіпотэза, што на месцы францысканскага кляштара, там якраз на горашцы добра бы стаяў замак. Але вось гэта якраз невядома. Але то, што нейкі замак крыжакоў быў, гэта дакладна, гэта ніякая не легенда, але чамусьці падаецца як легенда. Наступнае гэта скульптуры сфінксаў з новага замка. На браме новага замка ёсць такія скульптуры сфінксаў, на якіх сядзяць такія анёльчыкі путці, яны называюцца. І нібыта гэтыя сфінксы адлюстроўваюць Аўгуста III караля і яго жонку Марыю. Не вельмі гэта ўсё падобна, шчыра кажучы, ці наогул не падобна. І такія скульптуры сфінксаў, яны шмат дзе ўсталяваны ў шмат якіх барочных палацах, напрыклад, у палацу Браніцкіх у Беластоку, у Версалі, адкуль і пайшла такая мода. Даволі стандартная рэч для той эпохі. Вось гэтыя сфінксы і яны ніякіх такіх асаблівых там твараў каралеўскіх не маюць. А вось гэта, мне падаецца, таксама даволі тыповая гісторыя для гарадскога ўсякага фальклору, калі нейкія тыповыя слэш-тыпавыя рэчы, калі ім надаюцца нейкія дадатковыя сэнсы кшталту. Гэта не проста стандартны помнік Леніну. Яго нейкі такі выраз твару, што ён быццам бы на кагосьці падобны. Наступная легенда гэта, што брат Наполеона Жэром Банапарт жыў у палацы Максімовіча, так званым. Такі будынак з калонамі на Ажэшкі, у стык з новым аблвыканкамам, з гэтым велізарным будынкам у цэнтры. У стык з ім ёсць старэнькі асабнічок, палацык Максімовіча, пабудаваны на самым пачатку 19 стагоддзя. Вось, нібыта там жыў Жэром Банапарт, брат Наполеона Банапарта. Калі яны ўвайшлі сюды з войскамі, у гародню ўвайшоў Жэром Банапарт, а не Наполеон. Нібыта гэты Жэром так забаляваўся з гарадзенскімі шляхцянкамі, якія, дарэчы, маглі забаляваць, бо ёсць такія ўспаміны мемуарыста Ахоцкага канца 18 стагоддзя, дзе вельмі так ярка распавядаецца, што гарадзенскія шляхцянкі на балах хадзілі, як сучаснай мовай кажучы, топлес. Таму, можа быць, штосьці такое было і з гэтым Жэромам, і ён насамрэч на гэтых шляхцянах глядзеў і нібыта спазніўся на вайну. Але, канешне, гэта легендарныя звесткі. Вядома, што Жэром Банапарт ходзіў у гародню, але дзе ён там жыў і чым займаўся, гэта ўжо такое пытанне больш складанае. Шляхцянкі хадзілі топлес. Атрымліваецца, што Булгакаў свой баль сатаны спісваў проста з тыповага гродзенскага балю. Вось гэта новая легенда. Гэта мемуары чалавека, які гэта бачыў у 18 стагоддзі, але калі, можа, у яго разыгралася фантазія, то гэта услоўнасць гістарычнай навукі, верыць, і не крыніца, якая нібыта дакладная і сучасная, ад чалавека, які сам гэта бачыў. Звычайна, нам застаецца верыць. Але калі так трошачкі падумаць, мне асабіста не траплялася нейкіх дакументаў, якія пацвярджалі бы такую версію, што яны там хадзілі без верха. Так, што ў нас яшчэ па легендах? Яшчэ
Такая легенда, у Гродні былі сярэднявечныя абарончыя сцены вакол горада. Прыватнасці такі краязнавец Лапеха гарадзенскі, дастаткова вядомы, ён любіць іх адшукваць, гэтыя сцены сярэднявечныя усюды і нейкія іх рэшткі. Ну але няма такіх звестак насамрэч. Гародня мела брамы, вежы, праз якія можна было заязджаць у горад, ну але некалькі парадаксальным чынам не мела муроў. Хаця у 17-18 стагоддзе зноў жа розныя такія варыянты ёсць. Гародню кружылі такімі бастыённымі умацаваннямі, і рэшткі гэтых умацаванняў, гэтай валы, яны нават яшчэ прасочваюцца, напрыклад, у раёне старога фарнага цментара старого на Антонова. Там такой рэльеф спецыфічны, гэта якраз гэтыя такія рэшткі гэтых валоў, ну але нейкіх сярэднявечных сцен, мабыць, усё ж такі не было. Ну і апошняя легенда, так, што раён Палестыны называецца Палестынай, таму што там жыў Ясер Арафат, такі палестынскі дзеяч. Мне асабіста нравится, не могу сказать, что это некая популярная легенда, ну, по-моему, яна попросту смешная. Ну, але насамрэч Палестына называецца Палестынай просто таму, што яна далёка была ад цэнтра. Зараз-то ўжо, канешне, наогул недалёка, ну а тыя часы, калі я так празвалі, яшчэ была далёка. Так, такія легендачкі я падабраў. Зразумела, гэта, ведаеце, з катэгорыі кітайская сцяна, просто таму, што нейкая доўгая сцяна, то няхай яна будзе кітайская, так і... У прынцыпе, зноў жа, мяне няма зараз мэты прааналізаваць як бы навукова гэта ўсё, але калі ўсё ж такі, што называецца, акінуць позіркам, то, па-першае, я вылучаю гэтую гісторыю, што штосьці было так названа, таму што просто так склалася гістарычна, потым гэтаму пачынаюць надаваць нейкія дадатковыя, уласна кажучы, канатацыі. Вось гэта таксама нейкі патэрн, які з гэтым нашым гарадскім фальклорам ад часу да часу здараецца. Плюс гісторыя пра тое, што як з тымі сценамі, ну яно, напэўна, мусіла быць, але яго быццам бы не было, можа быць, мы проста дрэнна шукалі, давайце яшчэ пашукаем. Гэта таксама яшчэ нейкі такі патэрн. Падаецца, пра гэта сёння і казалі, пра нейкія такія узоры характэрныя для стварэння гарадскіх легендаў, і яны ёсць. Людзі маюць такую тэндэнцыю паўтараць пэўныя такія гісторыі, прыдумляць нейкія падобныя, ну, таму так, гэта неяк так функцыянуе. Добра, давайце тады я ў вас запытаю, а на што гэты ўсе легенды патрэбныя, вось так у шырокім сэнсе, якая іхная функцыя ў горадзе? Я зараз нашай размову, па-першае, зразумела, што патлумачыць нетлумачальнае. Напрыклад, як з той жа Палестінай, калі ў нас няма дакладных сведчанняў, а што, чаму яно так называецца, то давайце мы прыдумаем нейкі такі варыянт і будзем з яго цешыцца. Па-другое, мне падаецца, што гэта нешта такое, што несвядома, але нас аб'ядноўвае як гродзенцаў, кшталту гродзенцы гэта ўсе тыя, пра каго можна сказаць, гэты дзед Люцік, і ўсе больш-менш разумеюць, пра што ідзе гаворка, напрыклад. І ўсе пачынаюць прыгадваць нейкія такія смешныя гісторыі, пачынаюць паспіхаць такія, да, я ведаю, што за Люцік. А людзі, якія не згодны, такія, што, пра што ідзе гаворка, то бок гэта такі нейкі аб'ядноўчы, супольна ўтвараючы матыў. Ну і, канешне, тое, што экскурсаводы маюць што распавесці, калі турысты ўжо занудзіліся глядзець на тую вашу калужскую царкву, да царква, а ім скажы, што а тут, між іншым, пахаваны Давід Гарадзенскі, усе неяк так прыабадрыліся. Ці дакладна наогул казаць вось навошта існуе сонца, напрыклад, вецер. Ну, можа, і гарадскія легенды гэта такое спараджэнне чалавечай прыроды, бо ну, ось так чалавек жыве і неяк міфалагізуе свет вакол сябе і стварае пэўныя такія гісторыі. Гэта могуць быць гісторыі рэлігійнага плана, гэта могуць быць мастацкія гісторыі ў кніжках, там раманы, аповесці, а могуць быць і гарадскія легенды, фальклоры. Гэта такі цікавы момант, які фіксуе, напрыклад, пэўныя такі патэрны мыслення пэўных пакаленняў людзей. Мне падаецца, што ўсё ж такі гэтая культурная, гістарычная, калі хочаце, мастацкая каштоўнасць, яна ўсё адно прысутнічае, і нам, людзям, якія ўсё гэта даследуюць, неяк гэта ўсё асэнсоўваюць, ёсць у чым пакапацца і неяк больш асэнсаваць культурна-сацыяльны кантэкст жыцця ў гэтым горадзе і той, як ён змяняўся. Менавіта праз легенды, мне падаецца, можна гэта рабіць, таму што, мне падаецца, калі ў вас на папярэдняй ітэрацыі вашага існавання была легенда пра нейкага жабрака, у якога насамрэч прыхаваныя грошы недзе там, а потым проста пра нейкую жанчыну, якая спявае нейкія пахабныя частушкі ў транспарце,
Ну тут можна рабіць нейкія высновы і высоўваць нейкія гіпотэзы пра тое, а чаму ж у нас так змяняюцца гэтыя самыя персанажы, што змяняецца ў нашым мысленні суадносна. На заканчэнне, можа быць, вы маеце яшчэ штосьці сказаць нашым слухачам? Хочацца сказаць, чытайце добрыя кніжкі па гісторыі наогул, напрыклад, мае. Ну, дзіўна было б, калі б я гэтага не сказаў. Што тычыцца нейкага гарадскога фальклору, можа, добрым такім шляхам будзе папросту назіраць, папросту прымячаць гэтыя легенды, неяк звяртаць на іх увагу, бо гэта насамрэч можа быць цікава і карысна нават. Увогуле, мне падаецца, што легенды гэта у тым ліку тое, што робіць нашае жыццё больш разнастайным і цікавым, і увогуле файна і добра глядзець на свет з такога містычнага пункту гледжання, канешне, калі з гэтым не заігрывацца. Мушу сказаць шчырае дзякуй, шаноўныя слухачы і слухачкі, што даслухалі наш выпуск да канца. Трэба зараз падпісацца, паставіць лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя знакі. Спадар Яўген, ці трэба падпісацца на якія-небудзь вашыя старонкі, рэсурсы, што-небудзь такое? Я ў асноўным так прысутнічаю у Фейсбуке, дзе не так шмат харадзенцаў. Ёсць таксама Інстаграм. Усе спасылкі будуць, і хутка мы з вамі пачуемся. Уважаемые пассажиры, памятайте, вы обязаны оплатить проезд. Набывайте проездные билеты до начала поездки.